Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашукі. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Коаліцыя апозіцыі развалілася, не датрываўшы заканчэння працэдуры праймерыз. Спачатку гучна бразнуў дзвярыма Павел Севярынец, а следам за ім паклаў на стол пасведчання прэтэндэнта на адзінага кандыдата Алексея Янукевіча. Але разышліся не палюбоўна, ўсё працягнулася скандалам. Пра гэтыя скандальныя разыходжанні, пра допіс Алексея Янукевіча і яго прэтэнзіі да Юрыя Губарэвіча, пра гэтыя вось былых паплечнікаў разборкі мы сёння і пагаворым. Дэбаты ў студыі: Алексей Янукевич, намеснік лідера парт ПБНФ і лідар руху за свабоду Юрий Губарэвіч. Добрый день, шановное господарство. С кого пачнем? Ну, видать, с Алексея, с яго прэтэнзій. Может быть, агучыце зараз вот галоўныя ваши прэтэнзіі? Митер, да? У тебя прогучала першая теза, якая абсолютно неверная, про развал коалиции. Коалиция не развалилась. Коалиция протягивает ту справу, дзеля якой аб'ядналася, и на дадзены момант можем казаць про выход з працэса двух кандыдатаў, на што яны маюць поўнае права, як падаваць заявы на ўваход і удзельнічаць у народным галасаванні, так і выходзіць. Аднак коаліцыя, яна складаецца з 5 арганізацый заснавальнікаў вось гэтай працэдуры. І на сёння мы маем толькі одну заяву партыі БНФ, абгрунтаваную тым, што ўнутры коаліцыі ўзніклі ўнутраныя супярэчнасці. То есть ось 5 структур да ўчорашняга дня працавалі разам, рабілі супольную справу. БНФ сказал: не, мы подозреваем, что у вас недзе там раскол, тому мы возьмем, поспробуем расколоть все далее и выйдем. Вот и все. Добра, не раскол, скажем так, зменшылася колькасць прэтэндэнтаў на званне адзінага. Аб'ектыўны працэс, тым не менш, гэты аб'ектыўны працэс суправаджаўся прэтэнзіямі аднаго былога ўжо цяпер прэтэндэнта да дзейнага прэтэндэнта на адзінага. Алексей, калі ласка, вашыя прэтэнзіі асноўныя. Ну, моя прэтэнзія палягае ў тым, што Юры і калегі працягваюць адмаўляць рэчаіснасць, нягледзячы на тое, што яўны ёсць крызіс таго, што называюць кааліцыяй. Яны кажуць, што да не, все цудоўна, тут як бы у нас нейкая натуральная усушка, утруска, атряд не заўважыў пацері байца, мы ідзем далей, хаця все разумеюць, што гэты працэс абсалютна ўжо не той, якім ён задумваўся, якім ён мусіў быць. Але справа нават не ў гэтым. Справа ў тым, што мы сталі сведкамі масавага прыходу чыноўнікаў і падсправаздачных прыведзеных ім людзей і галасавання падчас народнага галасавання на сходах. І некаторыя калегі ў кааліцыі не бачаць у гэтым праблему, і я лічу, што гэта кепска, але Юрый Губарэвіч адмаўляе сам факт таго, што гэта адбывалася. Вось гэта хлусня. Пачнем з таго. То бок ты прызнаеш, што быў масавы прыход? Я прызнаю, што прыход чыноўнікаў быў з самага першага дня з гарадка, калі прыходзіла прадстаўніца ідэалогіі райвыканкама і прысутнічала на гэтым сходзе. І пра гэта я заўсёды казаў і кажу публічна. Я паўтару пытанне. Ты прызнаеш, што быў масавы? То бок не адзін і не два і не 4 прыход чыноўнікаў? І што ў гэтым ёсць праблема, як ты сказаў, так? Што гэта было? Ты прызнаеш? Я адкажу на гэта пытанне. Чыноўнікі, прадстаўнікі выканкамаў пачалі хадзіць з першага дня. У гарадку это было просто назіранне, чыноўніца пасядзела, не брала ўдзел, дала каментар СМІ, сышла. Надалей. Праводзім мерапрыемства на той жа Віцебшчыне у Міёрах. Прыходзіць цэлы намеснік старшыні райвыканкама па ідэалогіі, рэгіструецца, задае пытанні, бярэ бюлетэнь, прымае ўдзел у галасаванні. За Губарэвіча 0 галасоў, пераможца Павел Севярынец. Паступова наращивается колькасць ідэолагаў. Прыходзяць у Лепелі прадстаўнікі мясцовых СМІ. Таксама можна сказаць ідэалагічны аддзел. Бяроза нават, пераходзім на Берасцейшчыну. Там горад, які непадалёк ад таго месца, дзе я нарадзіўся. Прыходзяць і мясцовыя СМІ, і ідэолагі з райвыканкама. Выніку перамагае Севярынец. Праблема пачынае чамусьці вымалёўвацца толькі з пераходам на палескія гарады, дзе перамагае Губарэвіч. Так ці не? Сапраўды, праблема пачынае вымалёўвацца тады, калі ад назірання за працэсам, адсочвання працэса, калі засылаецца... То есть в Міёрах не галасаваў чыноўнік? В Міёрах чыноўнік галасаваў. Дзеля таго, каб патэсціць схему, ці дапусцяць так масава галасаваць чыноўнікаў за Губарэвіча на Берасцейшчыне.
І ёсць прынцыповая розніца паміж, паўтараюся, адсочваннем працэса, калі прыходзіць спачатку просто глядзяць на рэгіструюцца, пасля зарэгістраваліся, пасля паспрабавалі задаць пытанне, пасля паглядзелі, калі на сваёй радзіме Юрый Губарэвіч сам не выцягвае абсалютна таксама, не можа супрацьстаяць. На жаль, не прывозілі сумленнымі- актывістаў машынамі, таму метадамі. як склалася, так склалася. Прывозіць актывістаў сабіраць па вёсках нікому не забаронена. Гэта прагаворвалася асобна ў пагадненні. Вось. Пра тое, што Пераходзім ў да гарадку... таго, каму што Дай мне дагаварыць, забаронена, калі што ласка. не забаронена. Можна я Калі ласка. скончу? Давай. Вось. І калі яны бачаць, што Юрый Губарэвіч не выцягвае сам супрацьстаяць северынцу, тады яны включаюць масава адміністрацыйны ресурс за Юрыя Губарэвіча. І ў гэтым я бачу праблему, і перадусім я бачу праблему, Добра. што ты ў гэтым адмаўляеш. Добра. Я У меня это не есть пытанне. адмаўляю, я Калі бачыў ты казаў, чыноўнікаў і з першага дня. працягваеш сцвярджаць, што на Берасцейшыне ты знайшоў нейкую чароўную схему, як выйсці за межы апазіцыйнага поля і прыцягнуць новых людзей. Распавядзі, калі ласка, што гэта за схема, як ты выйшаў на вось гэтых всіх ідэалагічных супрацоўнікаў і здолеў іх прыцягнуць. Я з задавальненнем распавяду, бо Алексей Янукевич, як вядома, зняўся з галасавання, і гэта ўжо яму не дапаможа выйсці з гэтага традыцыйнага нуля галасоў, якую ён атрымліваў амаль на кожным сходзе. А схема вельмі простая. Праца з людзьмі праз сацыяльныя сеткі, праз мясцовыя чаты, праз мясцовыя групы. Напрыклад, Драгічыне. На 10 тысячаў дарослага насельніцтва ёсць 3,5 тысячи людзей у вайбер-чаце. Я да іх персанальна звярнуўся, сказаў, што я адзін з прэтэндэнтаў, што мы прыязджаем, такая-то дата, запрасіў на сустрэчу, атрымаў з дзесятак гневных каментароў пра апазіцыю, уладу і ўсё астатняе, недзе з дзесятак яшчэ персанальных допісаў мне праз вайбер, і прыход гэтых людзей, бо я папрасіў падняць рукі, хто з іх з'явіўся, дзякуючы абвесткам у сацыяльных сетках, фактычна палова гэтыя рукі падняла. Я працую з людзьмі, таму я маю такі вынік. Пра ідэолагаў адкажу, бо тут пытанне ты двойное задал, каб яно не павісла ў паветры. Ці ёсць гэтым праблема, ці няма ў гэтым праблема. То есть ты кажаш, праблемы ў прывозе актывістаў, якія нават не чакаюць, там не слухаюць гэтых выступоўцаў, там вот прыехалі, ім сказалі, там вот за этого вкінеш, как бы яны стаят, недзе паляць, прыйшлі, прагаласавалі. У гэтым праблемы няма, бо это адпавядае працэдуры, так? Мы ж зацвярджалі працэдуру. Мы казалі пра народнае галасаванне, і мы там не рабілі ніякіх выключэнняў для грамадзян Беларусі. Народнае галасаванне, значит, народнае галасаванне. Мы не маглі паставіць на ўваходзе чалавека там з кантролем, які б казал, так, службовае пасведчанне. Прадстаўнік апазіцыі праходзіш там. Працуеш в школе настаўнікам? Не, ёсць падазрэнне, што ты нейкі не такі, як ты казаў, падазроны там выбарца. Не праходзіш. Таму, калі фармальны браць бок, працэдура не парушана. Бярем практычны бок. Масавасць удзелу гэтых чыноўнікаў. Пінск. Масавасць, давайте удакладнімся. Масавасць гэта колькі? Я бачыў фото, там на адным фото... 3-5 это не масава, 10-11 уже масава, так? Ну, я лічу 50% удзельнікаў схода, гэта ўжо масава. 50% удзельнікаў сходу. То есть Пінск бярем. 101 человек, по-моему, принял удел в голосовании. Пінск просто я не меў магчымасці праверыць. Не, ну Пінск так сам фігураваў. Я пачну з Пінска. Давай паговорым пра Столін. 5 чалавек, з якіх трое абазначаны як простыя настаўнікі. Гэта, значит, Пінск не праблема. Добра, Пінску прызнае, што была добрая, хорошая сумленная перамога. Не трэба перакручваць мои словы в чарговы раз. Пераходзім на Драгічын Пінск Столін. не быў Пераходзім на Драгічын І Столін. у меня няма фактаў. Па Драгічыне і Століне у мяне ёсць факты. Давай перайдзем. З десятак людзей, якія абазначаны як прадстаўнікі і вертыкалі і так далей. Там тренер БРСМ. Ну, тренер БРСМ, что-то посада какая-то дивная, ну хай будет тренер БРСМ хоть. Я ведаю, что ён якраз таки координатор одной из городских суполок, и гэта досыць незалежная суполка по Драгічыншчыне. Добра, прадстаўнікі памежных нейкіх службаў, окей, можно отнести. Наместник штосьці там по ідэалогіі заставы. Ці пагранічнага пункта. Не райвыканкама, як у Міёрах, а толькі застава. І райвыканкама наместник. Пасля недзе яшчэ некалькі настаўніц там музыкі, ці ў Драгічыне, ці ў Століне. Вот скажы, настаўнікі, вчора ў Барановичах цудоўны сход на 80 чалавек, СМІ знайшло, што там 2 настаўніка фізкультуры, якія яшчэ там на поўнай этой падрыхтоўкі там да вайсковай заодно. Вот хто больш ідэалагічна адданы рэжыму чалавек? Настаўнікі фізкультуры ці настаўніцы музыкі? Не, Юра, ты выкручваешься, але гэта слабая попытка. Скажи, настаўнікі, яны апрыорі ідэалагічна залежныя і вінцікі гэтай сістэмы? Паслухай,
Адкажы на пытанне, калі ласка. Вот ты прыводзіў настаўнікаў як людзей другога гатунку у сваіх допісах, якія не маюць права удзельнічаць у галасаванні. Адкажы на гэта. Настаўнікі фізкультуры ці настаўнікі музыкі. Юрий, вы задалі 3 разы пытанне, хай Алексей адкажа. Я магу адказаць на пытанне? Конечно. Я зараз чую супрацоўніка адміністрацыі, калі па факту фармавання выбарчых камісіяў, чым мы ўсе абураемся, ён кажа, што тыя настаўнікі ад БРСМ, ад Беларускага фонда міра, якіх мы ўключылі, гэта нашы з вамі грамадзяне, і яны сумленна палічаць галасы. Я чую зараз Ярмошыну, якая выдурваецца і кажа, што гэта же грамадскія арганізацыі, і ў нас грамадзянская супольнасць назірае. І ёсць розніца паміж настаўнікам, які прыйшоў па сваёй волі, і такія настаўнікі, малайцы, і ў партыі БНФ шмат такіх настаўнікаў, і яны ўдзельнічаюць і галасуюць. І дзякуем вялікі, што нягледзячы на вось гэты ціск, з якім ім даводзіцца сутыкацца, яны супраціўляюцца сістэме. А ёсць настаўнікі, якіх прыводзяць па загадзе. І гэта было раскапана па тым пінску, якім ты нават узгадаў, што настаўнікі прызнаваліся, ім выканкам даваў загад. І калі настаўнікі прыходзяць па загадзе, то гэта не проста настаўнікі і нашыя родныя суайчыннікі, а гэта злачынцы, якія выконваюць злачынныя загады злачыннай улады, і ты гэтым карыстаешся. Калі ласка, скажы, дзе была забарона на прыход гэтых людзей у тых дакументах, пад якім стаіць ці твой подпіс, ці подпіс кіраўніка тваёй арганізацыі? Забароны на гэта не было. Ну, пытанне але пытанне ёсць. Пытанне ёсць. Алексей, можна я агучу просто кавалачак з вашага допісу, ён так эмацыйна гучыць. У той же час мне надзвычай агідна бачыць, як Юрый Губарэвіч паблажліва выдурваецца ўсе мінулыя дні, заяўляе ўсім, што ён перамог у Драгічыне, Пінску ды Століні выключна за кошт таго, што удала папрацаваў у сацыяльных сетках ды здолеў прыцягнуць новых незаангажаваных людзей з больш шырокага колу, чым апазіцыйная гета. Юрай сцвярджае, што добра папрацаваў у сацыяльных сетках, ты же самых ВКонтакте і, дзе звычайныя гэтыя сядзяць, людзі прыйшлі і пацверджанне сваіх слоў кажа, што папрасіў падняць руку, хто прыйшоў дзякуючы гэтым допісам. Такія людзі былі. Вы сцвярджаеце, да, сапраўды, я бачыў гэты матэрыял, дзе прызнаваліся настаўніцы, што ім загадалі, яны прыйшлі, але тым не менш, калі можна прыйсці ўсім прагаласаваць, хто-то прыйшоў па загадзе, хто-то не па загадзе, людзі прыйшлі на адкрытае мерапрыемства. Я тлумачу, я реально бачу праблему у тым, калі тая ўлада і тыя людзі, з якімі мы змагаемся, і тымі метадамі, супраць якіх мы змагаемся, умешваюцца ў нашыя дзеянні. Я лічу, што гэта праблема, і мы не павінны так працаваць. Я з вами згодны. Можна я просто удакладню? Вот Юрась прыгадаў тыя моманты, калі на пачатку яшчэ да масавага, так бы мовіць, этого заходу па загадзе чыноўнікаў і ўсіх астатніх прыходзілі супрацоўнікі ідэалагічнага аддзела, намеснік старшыні, які галасаваў, і калі за Губарэвіча было 0, гэта за Севярынца, ці ўстала тады пытанне, што гэтых людзей улічваць нельга, хутчэй за ўсё ён прагаласаваў за Севярынца, давайте один голас адымем. Яно не ўстала, я патлумачу чаму. Лозунг «Улада з народам» тады, на той момант. Пасля на Палесе ты лозунг перастаў працаваць. Яно ўстала, і я патлумачу чаму. Таму што калі гэта 1-2 чалавекі на 20-30, гэта адсочванне працэсу. І мы не хаваемся, і мы не супраць, калі яны прыходзяць і адсочваюць. Але калі яны прыходзяць масава і ўплываюць на працэс, калі людзі, прыведзеныя выканкамам, складаюць палову ці траціну ад удзельнікаў схода, гэта ўжо наўпроставае ўмяшальніцтва вось гэтай улады хлуслівай, супраць якой мы нібыта выступаем, і супраць метадаў, якой мы нібыта выступаем, у працэс. І гэта я лічу праблемай. Гэта сапраўды не забаронена пагадненнем, але сэнс не ў тым, што мы падпісалі пагадненне, і давайце тут ужо хто якімі метадамі як зможа надурыць усіх астатніх. Самае галоўнае гэта дамагчыся выніку, дамагчыся змен. І калі ў мёрах ты падышоў і выказаў прэтэнзію, з нагоды таго, што я і Павел Северинец, то бок 2 кандыдаты,
начавалі у тых людзей, якія арганізоўвалі сход і жылі ў гэтым доме. І ты сказаў, што гэта несправядліва, дае дадатковыя магчымасці Іншыя кандыдаты, пераконваць. выказвалі, не я. І іншыя выказвалі таксама. Да, іншыя таксама выказвалі. Што можна было зрабіць? Ведь это ж не прапісана пагадненнем, што нельга прыехаць загадзя і правесці ноч разам у хаце гаспадароў, якія арганізоўваюць сход. Абсалютна. І мы маглі павесці себя так, як ты себя поведзеш па Берасцейшыне і сказаць, да мы тут выпадкова только што... Чекай, то есть ты заявляешь, что это я мобилизовал гэтых ідэолагаў на приход на голосование ў Драгічыне і Століне? Я не ведаю, хто іх адмобілізаваў, но я кажу, што ты вы людей мобилизовали в Майорах, значит, по твоей логице я мобилизовал ідэолагаў на приход голосования ў Драгічыне і Століне. Я якраз кажу, што не ты мобилизовал ідэолагаў, а ўладная вертыкаль мобилизовала ідэолагаў. Але я просто кажу, што калі ёсць праблема, як у Мёрах, яна выказваецца, таму што пагадненне наше гэта не выбарчы кодекс, і калі яно падпісвалася, мы все казалі, што і БНФ, в прынцыпе, в першую чаргу і публічна, я тут у Змітра Лукашука, калі ён мяне запрашаў, я казаў, што гэтая працэдура, канешне, недасканалая, яна патэнцыйна канфліктагенная, і не можа быць такога, што вось мы нібыта аднадумцы збіраемся і адразу прапісваем вось такі вось выбарчы кодекс, ствараем нейкі канстытуцыйны апазіцыйны суд, у якім можна звярнуцца і так далей. Всё гэта трымаецца на тым, што мы прапісваем асноўныя базавыя рамкі, а далей гэта ўсё трымаецца на нашым сумленні і на нашай адказнасці. Калі няма сумлення і адказнасці, гэта ўсё пляжыцца, і мы гэта зараз пабачылі. Алексей, бачыце у тым, што прыйшлі супрацоўнікі па загадзе, скажем так, розныя людзі і галасавалі ў гэтым праблему. Вы ў гэтым праблему бачыце ці не ўсё ж такі? Про адказнасць і сумленне гаворыць чалавек, які тут с усмешкай чакаў развалу працэдуры праймерыс от прямо в этой студыі, но на шчасце гэта не адбылося, Алексей. Пра астатняе пытанне. Паслядоўна. Мобілізацыя. То есть ты, дзякуй Богу, не абвінавачваеш мяне у тым, што гэта я мобілізую чыноўнічыя актывы ў рэгіёнах. Ты не здольны это зрабіць. Я был бы самым счастливым человеком, напэўна, с апозіцыі, і мы бы расправились с этим режимом, не чекаючи президентских выборов. Я бы разом выборов. с тобой порадовался. Добра. Ты порадуйся сваім маленькім перамогам, які атрымаў у кожным з рэгіёнаў. Другое, про лічбы. Ты маеш вялікія толькі тыя перамогі у Пінску і Століне, а все остальное маленькое. Ну, можешь этому радоваться. 38 явка у Драгічыне, нават явка была, як правіла, вышэйшая, бо не все з тых, хто прыходзіў, рэгістраваліся, трэба аддаць належна. Не всех тых, хто зарэгістраваўся, бралі бюлетэні. Гэта таксама адсочваецца па кожным горадзе. І не все з тых, хто взялі бюлетэні, вкідывалі гэтыя бюлетэні ў скрыню. Таму, калі мы гаворым пра таемнае галасаванне, то невядома, які адсотак рэальна з гэтых прышэдшых чыноўнікаў, якіх можна пазнаць па тварах, і можна было прабіць па базе. І за каго яны галасавалі, таксама вялікае пытанне. Но нават, калі уявім, што ўсе гэта людзі галасавалі за Губарэвіч. Драгічын, раскладка. Северинец 24, Губарэвіч 13. Столін, раскладка. Губарэвіч... Не, наоборот. Да, Губарэвіч 24, Северинец 13. Столін, раскладка. Губарэвіч 31, Северинец 17. Ось калі возьмем гэты десятак ідэолагаў, якія там прысутнічалі, галасавалі, нават калі яны галасавалі за мяне. Ось добра, я б да іх звярнуўся і заклікаў: галасуйце за Янукевіча, які і в адным і ў другім горадзе атрымаў 0 галасоў. О, што бы ты з гэтым далей рабіў? Атрымаўшы па 10 галасоў гэтых ідэолагаў, бо я без іх выйграваў, як ты бачыш, з лічбаў. Юрый, па-першае, не выйграваў. Ну, з лічбаў. І ў Пінску гэта бачна, калі ты абышоў северінца на 5 Добра, аддаю я табе гэтыя галасы да твайго 0 даплюсоваем 10. Што бы ты з гэтым рабіў? Скажы, от што трэба рабіць, каб от правілы гульні нарэшце рэш сталі сумленнымі, справядлівымі, адпаведнымі? Што ты б рабіў са сваімі 10 раптоўнымі галасамі ў Століне? Бо яны маглі прагаласаваць за каго заўгодна. Яны маглі прагаласаваць за каго заўгодна. І яны маглі, і калі б так пайшло далей, я не выключаю, што яны б і галасавалі то за Северынца, то за цябе, то за Кавалькову. І яны б гэта рабілі дзеля таго, каб дыскрэдытаваць працэс. І ў іх гэта атрымалася. Не дзякуючы таму, што яны прыходзілі, а дзякуючы таму, што ў першую чаргу ты
зрабіў выгляд, што праблемы не існуе. Калі б мы прызналі, што гэта праблема для меня не ў што тым... з гэтым рабіць? Добра, давайте так. Можна я патлумачу? Мне просто, я удакладню, Алексей, просто удакладней. Я ведаю вас, як палітыкаў, вы займаецеся палітыкаў даўно, не першы год. Я упэўнены, што вот як журналісты ездзяць на розныя семінары, вучацца, як правильно працаваць, вас таксама вучылі недзе там, як правильно, можа быть, там схемы, можа быть, там палітычныя хады, можа яшчэ. Вы не маглі сесці, паговорыць і прыдумаць разам, як на гэты крок улады адказаць сваім крокам. Правильно, Зміцер, абсалютна так мы і мусілі зрабіць. І калі у тым ліку вось пасля гэтых паездак мы прыехалі і мы сталі казаць, я казаў гэта, што ёсць праблема масавага прыходу чыноўнікаў і з гэтым трэба змагацца. І што з гэтым рабіць? Юрый Губарэвіч сказаў, што это все фігня, няма масавага прыходу чыноўнікаў, хаця зараз ён это ўжо прызнае фактычна. Ён працягваў сцвярджаць, што гэта не ўлада адмабілізавалася. І што з гэтым рабіць, Алексей? Я скажу, што з гэтым рабіць. Што рабіць з тваімі 10 галасамі ад чыноўнікаў, атрыманых Століне? Я не атрымаў, на жаль, 10 галасоў ад чыноўнікаў. Ты атрымаў 20 галасоў ад чыноўнікаў. Не хлусь. За спиной не стоял, ничего Юрась, не дайте бачу. сказать, пропанову. Вот все-таки цікаво, что робить Нет, то есть почакайте. Як подзяліць на правильных и неправильных? Почакайте. По-першае, хлусіць тут один толькі чалавек, і гэта Губарэвіч. По-другое, я кажу, што нават калі б я не меў зараз прапановы, а я не абавязкова мусіў бы яе мець, то ты просто свалил с голосования, то мы можем скарыстаўшись момантом. Молодчина. І вырашаць разам, што рабіць з гэтай праблемай. Но пакуль Губарэвіч адмаўляе, што праблема ёсць, мы не можем заняться яе вырашэннем. Зміцер, это логично? Ну добра, вот у нашем эфире Губарэвич признал, что проблема есть. Добра, что можно зараз вернуться? Я рады, что Губарэвич признал, что проблема есть. Проблема у голосования громадян Беларуси по правилах, якія мы усталявали. То есть он не признал. Он изноўку крутится, и он говорит, что там не было приведенных чиновников. Он кажет, добра, что там были громадяне Беларуси. Были там, ну добра, 10 наставников, наместников. Что робить не, ну добра. Але просто ты зараз признаешь. У меня есть на гэта, по-першае, у меня есть отказ. Але, по-першае, ты признаешь зараз, что чиновники пришли по загаде сверху, а не ты такі малайчына здолел кагосьці там. Я мобилизовал велізарную колькасць новых людей, з якімі я размаўляў пасля гэтага сустракаўся. Я бачу там чиновников, як і на іншых любым сходах. Магчыма, хтосьці прыйшоў па загадзе, у меня, Зміцер, прапанова ёсць. І мы маглі б яе, напрыклад, абмеркаваць. У нас ёсць крытэрый да адзінага кандыдата, сярод якіх прапісана, што адзіны кандыдат лічыць, што Лукашенко нелегітымна ўтрымлівае ўладу і не мае права балатавацца на наступны тэрмін. Я лічу, што мы маглі б зрабіць абавязковым, калі мы лічым, што масавы вось эта інтэрвенцыя, умешальніцтва ўладаў, ідэолагаў для нас праблема, зрабіць абавязковым для кожнага удзельніка падпісацца. Калі ты ўключаешься в апозіцыйны працэс, ты павінны вот за гэта падпісацца. І да, яны маглі б все роўна гэта рабіць, але кіраўнік райкама БРСМ, які падпісаўся за тое, што Лукашенко не мае права ўдзельнічаць у выбарах, я думаю, гэта быў бы скандал. І я думаю, што яны б вымушаныя былі шукаць іншыя сродкі. Вот это добрый посыл. Я хочу на это якраз адказаць, бо і Століне, і учора ў Барановичах, вот ведаючы, што ізноў будуць там нагнетаць, што как бы там большасць. Вот, трэба так не давяраць свайму народу, каб казаць, што вот большасць сярод прысутных это там ангажаваныя ідэолагамі людзі. Ну ладно, хай будзе так. Звяртаюся да залі, кажу, 2020 год пераменаў. Трэба мяняць гэтую ладу, трэба рабіць зусім па-новаму, ну это мой лозунг кампаніі, трэба рабіць перамену ў Беларусі. Хто падтрымлівае гэтую пазіцыю? Амаль все падымаюць рукі. Ну, амаль все это амаль колькі? Все. Ну, -3, -5, вот это як і ў Бярозе не падняла і так далей. Руки? Большасць, падаўляльная большасць. Навошта мне лічыць гэтыя галасы, калі я бачу па руках, што большасць? Тое самае ў Пінску. Большасць, а хто-то побачыў Пінску. Нехта не падымае. Это ёсць, это все на відэа ёсць. Вось адказ на пытанне тэсціравання аўдыторыі. Дарэчы, наконт того, што небяспекі і так далей, как бы мы ж это все продумали. У нас трохэтапнае галасаванне, трохэтапны праймерыз. Першае это галасаванне ў рэгіёнах. Прыходзяць ідэолагі, это падарунак, я лічу, для апазіцыйных палітыкаў,
калі нехта з мясцовай вертыкалі збіраем Для аднаго настаўнікаў, апозіцыйнага палітыка Юрыя збіраем Губарэвіча. это, перад якімі можна выступіць, пераканаць, данесці сваю думку, данесці сваю пазіцыю. Гэта рашэнне там этих 5, няхай нават там 7 чалавек, плюс 3 настаўніцы, якія там уже зусім как бы людзі другого гатунка, як ты кажаш. Я не сказал, Яны это не ты хлусишь изноў. Юры, яны я не сказал, ўплываюць что наставники сур'ёзна на люди другого вынікі. Калі мы гатунку. здольныя мабілізаваць Хлусня сваіх на хлусне, прыхільнікаў, ну. якіх большасць в гэтых залах была. Это прыхільнікаў дэмакраты все роўно была падаўляльная большасць. Другі этап галасавання ў інтэрнэт, дзе разыгрываюцца роўна такія ж галасы. Калі мы зараз говорим, што за коронавіруса не ідуць актывісты, але ідуць чыноўнікі, вот яны не баяцца, а актывісты баяцца. Добра, можна это прызнаць, как бы. Ну не ідуць, спынілі мы, сённяшняго дня мы не праводзім гэтыя сходы. Пераходзім на галасаванне ў інтэрнэт, маем десяткі тысячаў людзей, якіх мы можам мабілізаваць з усёй Беларусі, прыняць удзел у галасаванні. Сотні тысячаў. Там вот голас этих 3, 5, нават 15 ідэолагаў з кожнага района, он будзе мець мізер, он потонет. І трэці этап абароны гэта кангрэс. Вот калі партыі БНФ там яны лічаць, што там палова там не знаю людзей пад уплывам, ну можа быць гэта і праблема, как бы. Ну в сябрах руху за свабоду я перакананы, кожны мае роўную квоту 100 чалавек прыводзіш, і гэтыя людзі таксама маюць такую ж удзельную вагу ў прыняцці рашэнняў, як все гэтыя сходы, як весь гэты інтэрнэт. Разумееш? То есть ступень абароны ёсць, ну трэба не баяцца працаваць з людзьмі, выходзіць, не баяцца выходзіць за межы этой апазіцыйнай бурбалкі. Калі ты выходзіш в аўдыторыю, якая не ўспрымае лозунг «Жыве Беларусь», ну на жаль, такія людзі Беларусі таксама ёсць. Калі для кагосьці это навіна, ну дзіва, што это людзі называюцца палітыкамі. І калі нават прыхільнікі твае на сходах, якія масава галасуюць за цябе, але пасля кажуць, што не, мы в рэалізацыі тваёй стратэгіі удзельнічаць не будзем, і нікога на плошчы вось гэтае не павядзем, ну таксама трэба нешта з этого рабіць высновы і карэктаваць свае стратэгіі. Дзеля гэтага мы і праводзім сходы, а не пры першай вот этой как бы вспышке адразу в кусты там. Я разумею яшчэ рашэнне Янукевіча. 1-0, 1-0, 1-1, 0-0, некі дваічны код просто па выніках яго галасавання ў рэгіёнах там. Ну, ніхто не галасуе добра, чалавек прынял рашэнне зняцца, малайчына, как бы своечасовае сур'ёзнае палітычнае рашэнне. Ну, шкада, што Павел Северынец не удзельнічае. Бо для яго это вельмі шмат бы дало паглядзець на іншую Беларусь. Я адразу задам Мізер, просто по ходу у тэму. Пішаць Алексей Івашкевіч, калі сярод вас было 5 чалавек, якія давяралі адзін аднаму і гатовыя былі ў выпадку перамогі любога аб'яднацца, то якая розніца, хто пераможа на праймерыз, Севярынец ці Губарэвіч? Я дадам ад сябе, з другого боку, неважна колькі можа быць тут галасоў аддаць па загаду нейкія чыноўнікі за Севярынца, Губарэвіча, Янукевіча ці яшчэ каго-небудзь, калі па выніку потым пад гэтага пераможцу будуць пісаць усе разам одну агульную праграму і план дзеянняў. Больш за то БНФ застался пісаць эту праграму. Калі мы говорим тут про нейкі расколы, кіраўнік БНФ в адрозненне ад іхняго кандыдата, ён в працэсе, ён узначальвае координацыйную группу по напісанне праграмы под адзінага кандыдата. Что, вышел уже? Это сама вышел. Ну, заявы мы не бачили до гэтага часу. Все ж таки, вот выйшла партыя БНФ з гэтага працэсу, і адпаведна, вот я хацеў сказаць, што выйшаў-то не Янукевіч, выйшла партыя БНФ, і ў гэтым прынцыповая розніца. Але я хочу сказаць вось што. Калі мы вступаем в гэты працэс, выбары адзінага кандыдата, мы пагаджаемся, што нам трэба не проста сагрэцца, што мы хочам памяняць гэтую краіну, мы хочам памяняць гэтую сістэму. Я разумею, Алексей, ну глядзіце, першая вот такое праблема, непаразуменне, якое павінна было па ідэі прымусіць наадварот яшчэ аб'яднацца, сесці, паспрабаваць вырашыць, як з гэтым справіцца, а яно вас раскалола. Правильно. Яно нас раскалола, таму што як мы бачым, што тая рознасць мэтаў, якая была ад самага пачатку, яна выявілася ў безадказнасць. І калі вот, Юрый Губарэвіч... Арганізацыя, якая паспрабавала разваліць працэс, вышаўшы з полаху. Юрый Губарэвіч прэтэндуе на лідарства, калі Юрый Губарэвіч прэтэндуе на тое, каб сапраўды быць вот тым супернікам Лукашэнкі, як ён спрабуе заяўляць, ягонай першай задачай в першую чаргу была патрэба утрымаць северынца, утрымаць БНФ у гэтым працэсе. Все рабіць дзеля таго, каб гэтае адзінства не разваліць. Юрый Губарэвіч, як можна было северынца утрымаць? БНФ нават перамовы не правёў перад выхадам. Загадзя рыхтуючы свой выхад вот в этой студыі. Утрымаць БНФ. БНФ Алексей, на каго працуеш, адкажы, калі ласка?
Юра, На каго працуеш? Юра, ты дебил? Откажи, коли ласка. Так, давайте. Нет, ну просто хоть в одну человек, Вітя, постав воду бліжэй там. просто чалавек, які лічыць нормай, калі улада будзе абіраць, улада, то есть той злачынны рэжым, з якім мы змагаемся, будзе абіраць апазіцыі, па якім сцэнары і хто будзе с этой уладай нібыта змагацца, то бок і гуляе па сцэнарах улады. Я не кажу, што працуе, пакуль што не кажу, да? У меня няма доказаў. Але все складаецца на тое, што гуляе па сцэнары улады, спрабуе, як у класічнай схеме гэта і ёсць, крычаць «трымай вора». Хаця, ну, бачна, хто тут сапраўды гуляе па сцэнары улада. І я просто, яшчэ раз кажу, гэтую праблему можна было вырашыць. Можна было абысціся без вось гэтага развала. Калі б не было адмаўлення існавання праблемы. Калі б Юрый Губарэвіч не сидел с вачыма кота с мультика «Шрек» и казал, что улада никуда не вмешалась. Гэта просто я умею працаваць социальными сетками, а вы сидите в оппозиционной бурбалке. Юры, калі ты з апозіцыйнай бурбалкі вырвался у вантробы гэтай злачыннай сістэмы, з якой мы змагаемся, то па гэтых вантробах ты набліжаешься туды, куды вядуць усе вантробы. На жаль, гэта так. Ну, сапраўды, атрымліваецца, ну, да вас пытань, і хаця Юрый сказаў таксама, і пішуць нам каментары. Няўжо 5 жанчын з Белай Русі могуць разваліць цэлую кааліцыю і паставіць крыж на ўсіх вот вашых намаганнях абраць адзінага? Ну, вось тыя, хто это піша, у меня было шмат каментароў, да? То есть... у чым сэнс, калі там казаць там 3-5, ну 20, ладно, все равно, ну як бы якая розніца, в інтэрнэце будуць галасаваць мільёны. А я вам скажу, в інтэрнэце, калі тут ім трэба прыйсці з пашпартам, і вот это вот меня, дарэчы, дико здзіўляе, калі ты сцвярджаеш, что ты там вышел на каких-то людей, вот этих настаўнікаў, выканкамаўцаў, і яны прыйшлі на твой заклік. Я ўжо на лічбах табе прывёў, что нават без твоих 10 ідэолагаў, Юра, ідэолагі былі не мае. Якія галасуюць за перамены в Беларусі. Не адмаўляе рэальныя факты. Юра, реальный факт, что улада пришла массово и поуплывала на выники. Улада пришла недзе 3, недзе 5, недзе может быть и 7-10. Вот той спіс, у ім 20 чалавек. Вот, які, на ну, два не 20, на два гарады. Пры тым, што я не перелічыў настаўнікаў. Агулам под 100 чалавек на 2 гарады. Я не перелічыў настаўнікаў. І гэта масава, Юра, гэта праблема, гэта ўплыў. То есть ты лічыш, што траціна удзельнікаў... 2 фізрука ў Барановичах. Прадстаўнікі ідэалагічнага дела ці не? Юра, я не говорю зараз про Барановича, я не говорю про Мёры. Потому что в Барановичах... На голосование люди повинны были походить с посвящением оппозиционера? Юра. На народное голосование? Вот. Откажи на это питание. Дякую, что ты в это увайшоў. Что есть розница. То есть у нас не народное голосование? У нас голосование народное, было от початку а не подписывать такую домову. У нас, Юра, голосование народное и не системное. И калі от початку вот скажи зараз, погляди в камеру, домову. погляди на глядачоў и скажи, что для тебе Лукашенко и тыя чыноўнікі, якія дураць усіх нас, гэта народ. Это народ? Да людей на кожным сходе я звяртаюся с пытанием, ці трэба менять гэты режим, и я готов взять отказность за змену этого Юра, режима. ты не кажешь про змену режима. Все поднимают руки. Юра, гэта хлусня чарговая больш тебе. За тое, ёсць відэа, і люди могут поглядеть, что ты кажешь. И калі ты приходишь спіс регистрации, правильно, у нас где каждый, кто голосуе, и он подписывается в инициативную группу одного кандидата. Перамог бы Янукевич, гэтыя люди повинны были бы працаваць на Янукевича. Все правильно. Перамог бы Северинец, яны б голосовали, працавалі бы на Северинца. Ну, вот, не бойся людей, Юра, Алексей, не бойся народа белорусского. Выйди со своей бурбалки, все будет судовно. Юра. Побачишь, что Беларусь трошки іншая. Чему ты проиграешь постоянно? У нас и так Потому что ты не ведаешь людей, разумеешь? Ты у нас охрененный просто переможца и гордись. Да, вот при этом Лукашенко я перемогал на выборах. И в Белозерску, и в Минску, потому что я ведаю людей, я опираюсь на их Лукашенко кажет, что у нас улада народная, а оппозиция у нас сидит в бурбалці. Лукашенко мае рацию. Вот ты сидишь в бурбалці. Лукашенко мае рацию, Юра. Я не слухаю Лукашенко, я наведаю, что ты сидишь в бурбалці. Ты паўтараеш зараз слово. Юра, лепей сидеть у бурбалцы, чым у вантробах административной системы. Вот в этих всех какашках плавать, як ты зараз плаваешь. Але я просто хочу сказать, что есть принциповая розница. И калі ты кажешь, и ганарышься гэтым, что у нас кіраўнік БРСМ, намеснік по идеологии, іншыя выканкамаўскія супрацоўнікі будуць у ініцыятыўнай групе, то як яны будуць збіраць подпісы, то бок за цябе зараз цяпер
будуць збіраць подпісы адміністрацыя, як это Калі б ты робіцца за застаўся ў Лукашенко. працэдуры, яны б збіралі, напэўна, так же самае за цябе. Юра, а я Но не хочу, пытанне каб ў яны тым, збіралі за што мяне, ёсць я не хочу, каб працэдура. яны збіралі за северінца. Ёсць працэдура. Я хочу, каб людзі па сваёй волі далучаліся ў ласка, працэс, ну. а не па загадзе гэтай злачыннай Ну, добра, улады. все мы это А ты хочем. Ну, сидишь все и мы кажешь, это хочем. зашибись, мы все як бы малайцы, Все мы і хочам, кожны каб выканкамаўскі супрацоўнік тоже наш беларускае грамадства падтрымала апазіцыю. Юра, Дзеля гэтага беларускае трэба грамадства, працаваць. Дзеля гэтага трэба хадзіць Юра, да людзей, сістэма, гэта не беларускае выступаць перад грамадства. імі. Ты зараз просто Ёсць- катэгарычна хлусіш і падыгрываеш гэтай сістэме, калі ты кажаш, што сістэма Ну, его гэта заклініло, грамадства. по-моему. Потому что калі ты так кажаш, ёсць- то ты подтверждаешь всю ту хлусню, з якой мы змагаемся ў праве Ёсць выбару. Калі мы падстраховачныя кажам, што механізмы. ўлады не мусяць так Ёсць рабіць. падстраховачныя Ну механізмы. падстрахуйся, Юра, падстрахуйся. Трохэтапнае Падстрахуйся. галасаванне как бы. І баязнь там 5 этих жанчынаў з Беларусі как бы, ну показывае, што нехто Юра, просто это не не 5 разумеў, жанчынаў з Белай Русі. якая насамрэч Это 5 Беларусь, якія людзі там жывуць. апакаліпсіса, які Добра. улада табе прысылае, а ты сидишь і кричиш Добра. «Ура, аллилуйя!» Я Таким готов чынам, працаваць з любым грамадзянінам таким чынам, Рэспублікі мы- Беларусь і пераконваць у неабходнасці пераменаў Беларусь. Юра, Мы- так попрацуй с супрацоўнікамі КДБ. Это тоже громадяне Республики Беларусь. Да? Вот так вот ты это выставляешь. Давядзецца, З імі відаць, працую сам. давядзецца, Па- можа, па- і па- з імі па- некалі па- папрацаваць. Дзякуй вялікі. Я зразумеў, што ўсё ж таки непаразуменні кардынальныя і зараз ужо садзіся не сяды. Какие непоразумения с Митер? У людей все в порядку. люди Чалавек хацеў счастливые. разваліць працэдуру, но не здолеў. Таму Дзякуй вялікі. Праймерыз Удачи з з працэдурай, трох Юра. прэтэндэнтаў працягваецца. Два кандыдаты, прэтэндэнты і адна структура выйшла з гэтага. І я так думаю, што непаразуменне, спадзяюся, не перайдзе да варажбы паміж структурамі. Дзякуй вялікі. Юрый Губарэвіч, Алексей Янукевич. Кожны застаўся пры сваім. На жаль, Зміцер Лукашук працаваў для вас у студыі.